снежны цыклон узяў у асляпляльна-белы халодны палон. Іней іскрысты, снег скрыпучы начэй марозных і дзён. З нехавальнай палёгкай уздыхнуў лыжны сезон. Такога сюрпрызу не чакаў, пэўна, ён. Толькі хіба хтосьці мог уявіць, што пад ілюмінацыю паўночнага ззяння спусціцца сімвал года — вогненны конь. Белая Русь каляровы убачыла сон? А што, калі з падтэкстам якім-небудзь ён? Што б мог значыць ківок на канадскі клён? Клічнікаў многа, але ёсць і пытальнік. Не звязана гэта з якім-небудзь сказаннем? Можа, апошняя перад пускам праверка, а пунктам наступным будзе талерка? Прышэльцы. А ну іх у баню. Давайце тройчы перахрысцімся разам, славяне. Вырашана, што Грэнландыю аблюбуюць іншапланецяне? З прышэсцем што тады цянуць? Апошні штрышок светлавога шоу ад спутнікаў маска? Галівудскія дрожджы, іх і закваска? Інфаапрацоўка была. Далей кульмінацыя і развязка. Дані будзе выбар, каму сказаць, калі ласка. Не трэба тады граміла шэрыф з яго дубінкай і каскай. Пра горад мары, чысціні і выключнасці нічога не чулі? Недарма сімвал года сонца больш нормы ўзбурыў. Сонечны вецер такую хуткасць набыў, што дасягнуў магнітнага поля зямлі над краем рэк і азёр. Было такое ззянне, калі? Яскравае папярэджанне каханца паплечніка анамаліі, яе шазлонг, чаравічкі, сандаліі. Яўгеніка прадбачліва разлажыла па стопках купюры. Метэа-куцюр'е, аксесуары якога магнітныя буры. Зручна, калі ўсё можна спісаць